Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю, меня зовут Виктор, я являюсь капитаном команды Центра забеспечения деятельности бюджетных организаций Гомельского района. Со мной пришли мои коллеги. Это Людмила, Ирина, Мария и Алена. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску кукушка, па-беларуску ці верыце вы, што словы «свой» і «ніякі» займеннікі? Якога роду слова «медаль»? У якім стагоддзі нарадзіўся Францыск Скарына? Ці верыце вы, што персіярня – гэта даўнейшая назва майстэрні, дзе выраблялі паясы? У якім раённым цэнтры Віцебскай вобласці знаходзіцца мемарыял «Кацюша»? У народзе кажуць «куранят увосень». Як называецца нацыянальная кінастудыя Беларусі? У якім месяцы беларусы адзначаюць Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Людмила, я набрала большую колькость баллов, я выбираю категорию мова и буду гулять другой. Меня зовут Мария, я выбираю культуру и буду гулять третьей. Мяне зовут Ірына, мне засталася катэгорыя гісторыя і я буду гуляць першай. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Ірына, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістак. Ірына, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добры дзень, таксама вельмі прыемна знаходзіцца тут. Скажыце, калі ласка, у вас адукацыя вышэйшая? Так, вышэйшая. А дзе вы яе атрымлівалі? Я нарадзілася і вышэйшую адукацыю таксама атрымала ў Гомелі ва ўніверсітэце Сухога.
І я закончила эканоміку і зараз працюю эканамістам. Хочу поцікавіцца, вольны час застаецца? Вольнага часу не так много, але ён ёсць. У вольны час я люблю чытаць. Добра, вы выбралі катэгорыю гісторыя. І першае пытанне. За каго збіралася выйсці замуж Рагнеда падчас свайго знакамітага сватаўства? За Ярослава, за Яраполка ці за Ўладзіміра? Пра Рагнеду я памятаю. Дачка Рагвалода. Так, і мабыць, гэта не зусім верна, але яна выйшла замуж за Яраполка. Але за каго збіралася? Ну, у яе быў выбар, мабыць, выйти за Ўладзіміра или бой за Яраполка. Ну, я памятаю, што выйшла яна за Яраполка. Мабыць, яна і збіралася за яго выйсці замуж. А Ўладзімір? А Ўладзімір, ён тоже быў кандыдат. У гэтым спісе вы ўвогуле не разглядаеце Ярослава? Так, не разглядаю. Не ведаю нават чаму, але чамусьці я думаю пра Ўладзіміра ці Яраполка. Давайце я адкажу, што гэта быў Яраполк. І я прымаю ваш адказ. Справа ў тым, што Рагнеда выбрала Яраполка. Вы правильно адказалі. Але лёс склаўся інакш. Яна выбрала Яраполка, але пад прымусам ёй прыйшлося пайсці замуж за Ўладзіміра, які, дарэчы, вельмі хутка яе разлюбіў. Вы правильно адказалі на пытанне, Ірына, вы малайчына. Другое пытанне. У якім стагоддзі пачаўся працэс фарміравання старабеларускай мовы? Варыянты такія: 10 стагоддзе, 14 стагоддзе і 19 стагоддзе. Так, ну, давайте пачнем з таго, калі не магла быць, калі не мог пачацца гэты працэс. Гэта 19 стагоддзе, мне кажется. 10 ці 14. Я лічу, што гэта было 14. У 14 стагоддзі, наколькі я памятаю, магу памыляцца зараз, было Вялікае княства Літоўскае. І, мабыць, у той час і пачала фарміравацца старабеларуская мова. Таму давайте я буду выбіраць варыянт 14 стагоддзя. Менавіта 14 стагоддзя. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Пачатак працэса фарміравання старабеларускай мовы, ну, вядома, не звязваюць з 19 стагоддзем. А вось 14 стагоддзе – гэта правільны адказ. Ірына, наступнае пытанне ўжо трэцяе. У якім горадзе у 1944 годзе адбылася 6-я сесія Вярхоўнага Савета БССР першага склікання? Варыянты: Мінск, Гомель, Магілёў. Вось гэтае пытанне даволі складанае для мяне. Таму я так думаю, што мне трэба звярнуцца да маіх сяброў, каб яны мне падсказалі. Я лічу, што... Ну, я не супраць. Моя каманда. Калі ласка, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Гомель, это Гомель. Гомель. 21-го. Ты пишешь? 24 марта. Так все пішыць. Ірачка, што атрымалася? Кожны з 4 вашых сяброў прапануе варыянт Б – Гомель. Яны кажуць, што 6-я сесія Вярхоўнага Савета БССР першага склікання у 1944 годзе адбылася менавіта ў Гомелі. Ну тады я буду згодна са сваёй камандай і таксама выберу варыянт Б – Гомель. Я прымаю ваш адказ. Справа ў тым, што 6-я сесія Вярхоўнага Савета БССР адбылася ў 1944 годзе. Яшчэ больш дакладна, у сакавіку. І да гэтага часу у Беларусі вызваленым быў Гомель. Менавіта там і правялі гэтую сесію. Вы правільна адказалі.
Дзякую маёй камандзе за правільны адказ. Ідзем далей. Чацвёртае пытанне ізноў гісторыя Вялікай Айчыннай. Каля якога сучаснага раённага цэнтра адбылася адна з буйнейшых танкавых бітваў Вялікай Айчыннай вайны. І варыянты: Сянно, Лоеў, Ганцавічы. Складанае пытанне для мяне. Ну, Лоеў. Зразумела, я ведаю гэты раённы цэнтр. Ганцавічы не, Сянно. Ганцавічы, Брэская вобласць. Буду спадзявацца на сваю інтуіцыю у гэтым выпадку і выберу варыянт А, Сянно. Штосьці, мабыць, я слыхала аб гэтым, але я не ўпэўнена. Ну, няхай гэта будзе Сянно. Добра, я прымаю ваш адказ. Падчас лепельскага контрудару Чырвонай арміі пад Сянно ў бітве сышліся каля 2000 танкаў. Вы правільна адказалі. Малайчына, пакуль без памылак. Ірачка, наступнае пытанне. Якая з прадстаўленых дат гісторыі нашых продкаў пасля хрышчэння Русі была пачаткам Новага года? 1 сакавіка, 1 чэрвеня ці 1 снежня? 1 сакавіка, чэрвень ці снежань. Ну, сакавік, пачатак Новага года. Но мне здаецца, што быццам бы Новы год – гэта Новы год, калі сяляне пачыналі сеяць, пачыналі штосьці рабіць. Мабыць, гэта было пачаткам весны, і гэта быў як новы этап, Новы год. Ну, няхай гэта будзе 1 сакавіка. Я прымаю ваш адказ. Калі адзначалі Новы год славяне-язычнікі, дакладна невядома. Аднак у большасці факты кажуць, што гэта супадала з заканчэннем зімы. Пасля хрышчэння Русі замацавалася дата 1 сакавіка. Потым яна змянілася на 1 верасня, а ў 1699 годзе цар Пётр I выдаў указ аб святкаванні Новага года ад 1 студзеня. Малайчына. Нормально, да. Вось так, Ірачка, незаўважна, вы дайшлі да 6-га пытання і зараз маеце 50 балаў. Малая радзіма якога беларускага грамадскага дзеяча звязана з Віцебскай вобласцю? Пётр Машэраў, Андрэй Грамыка, Кірыл Мазураў. Ці ўсе імёны вам знаёмыя? Усе імёны знаёмыя. А вось хто дзе нарадзіўся? Андрэй Грамыка дзе нарадзіўся, ведаеце? Мабыць, ён нарадзіўся у Віцебскай вобласці. Не ведаю, дакладна не ведаю. Кірыл Мазураў таксама не ведаю. Мабыць, на Гомельшчыне? Кірыл Мазураў. Пётр Машэраў. Чамусьці мне бліжэй варыянт Андрэй Грамыка. Дакладна не ведаю, але чамусьці цяне мяне да гэтага варыянту. Андрэй Грамыка, на вашу думку, нарадзіўся у Віцебскай вобласці. Я прымаю ваш адказ. Кірыл Трафімавіч Мазураў нарадзіўся ў вёсцы Рудня-Прыбыткаўская Гомельскага раёна. Андрэй Грамыка нарадзіўся у Веткаўскім раёне Гомельскай вобласці. Шкада, вы неправільна адказалі, бо правільны варыянт Пётр Машэраў. Ён родам з Віцебшчыны. Запомніце гэта, калі ласка. Цяпер буду памятаць. Іра, у вас 50 балаў. Ёсць яшчэ ў мяне адно пытанне. Я магу вам яго задаць. Калі вы паставіце пэўную колькасць балаў на кон, адкажыце на гэтае пытанне, то тыя балы, якія паставіце на кон, мы прыплюсуем да вашых 50. Калі не адкажыце, адмінусуем. Ваше рашэнне? Ну, давайте я паспрабую адказаць на гэтае пытанне. А колькі балаў ставіце на кон? Так, зараз у мяне 50 балаў. Ну, давайте я паставлю 20 балаў.
20 балаў Ірына ставіць на кон. Так. Добра. Патлумачце сэнс фразеалагізма «хоць вока выкалі». Ну, гэта вядомы фразеалагізм, і я ведаю адказ. Гавораць «хоць вока выкалі», калі ў памяшканні вельмі цёмна, калі ты нічога не бачыш, нічога не бачна. І тады гавораць «хоць вока выкалі». Ірына, я віншую вас. 70 балаў. Гэта добрая сума, добрая заяўка на перамогу. Я спадзяюся, вам спадабалася гуляць. Так, вельмі спадабалася. Людміла, я вас вітаю на пляцоўцы вялікай гульні. Я вас таксама вітаю. Раскажыце, калі ласка, чым вы займаецеся на сваім працоўным месцы? Я з'яўляюся намеснікам галоўнага бухгалтара. Скажыце, калі ласка, вы самастойна выбіралі такую прафесію? З якога класа вы вырашылі, што будзеце мець адносіны з лічбамі? З 9 класа я зразумела, што маё жыццё будзе звязана з фінансамі, і ў гэтую прафесію мяне накіраваў бацька, якому я ўдзячна. Гэта цудоўна. Людміла, вы выбралі катэгорыю мова. Па мове дзесятка была ў школе? На жаль, не. 8 балаў. Першае пытанне з катэгорыі мова. У якім з прапанаваных сказаў ёсць аднародныя члены? Дробны асенні дождж, першы халодны дзень ці вясёлы гарэзлівы настрой? Дробны асенні дождж, першы халодны дзень, вясёлы гарэзлівы настрой. Інтуітыўна першы халодны дзень. Першы халодны дзень. Не вясёлы гарэзлівы настрой. Не. І не дробны асенні дождж. Не дробны асенні дождж. Людміла, а паглядзіце, а ў якім сказе ёсць коска? Вясёлы гарэзлівы настрой. Так, і яна пра што гаворыць? Ці ні пра што не гаворыць? Она гаворыць пра то, што мне нужно змяніць мой адказ першы. А можа не, можа не. першы халодны дзень пакінуць. А хочаце дапамогу сяброў? Я воспользуюсь падказкай сваіх сяброў. Дапамажыце, калі ласка, мне адказаць на гэтае пытанне. У меня предположение, что это В. Сейчас она будет вообще думать, что ей делать. Не будет, она просто доверится большинству. Людміла, глядзіце, адзін з вашых сяброў згодны з вамі і гаворыць, што трэба браць варыянт Б. Але 3 чалавекі з каманды кажуць, што трэба браць варыянт В. Быццам бы ў трэцім сказе ёсць аднародныя члены. Мой адказ В. Вясёлы гарэзлівы настрой. Мне прымаць адказ? Да. Дзякуй вялікі, я прыняла ваш адказ. Давайте разглядаць. У першым сказе дробны асенні дождж, а значэнні прыметнікі розных разрадаў. Адзін якасны, а адзін адносны. І ў такім выпадку яны не могуць быць аднароднымі членамі сказа. Гэты варыянт мы адкідаем. Глядзім другі. Першы халодны дзень. Той, які вы спачатку давалі. Першы – гэта не прыметнік. Гэта парадкавы лічэбнік. І гэта не аднародныя члены сказа. А вось вясёлы, гарэзлівы настрой, тут азначэнні эпітэты, прыметнікі з'яўляюцца аднароднымі членамі сказа, звязаны інтанацыяй, раздзяляюцца коскай. Вы правільна адказалі, я вас віншую. Цудоўна, першыя 10 балаў у вашай скарбонцы, і мы разглядаем другое пытанне. Як сказаць і напісаць грамотна? Назовіце правільны варыянт. Дзівіцца вынікам, дзівіцца выніку ці дзівіцца з выніку? Дзівіцца з выніку амаль неверны варыянт. Дзівіцца вынікам. Варыянт А. Дзівіцца вынікам. Варыянт з прыназоўнікам вы не разглядаеце чамусьці? Чамусьці не.
дзівіцца вынікам, гаворыць Людміла. Добра, я прымаю ваш адказ. Беларусы, у адрозненне ад расіян, дзівяцца з выніку. Вы адказалі неправільна. Запомніце гэты варыянт. Менавіта ён правільны. Нічога страшнага. Людміла, ідзем далей. Колькі гукаў налічвае слова «мыешся»? 5, 6 ці 7? Вы памятаеце, як у школе рабілі фонетычны разбор слова? Памятаю, амаль даўно было. Слова «мыешься». Так мы яго напішам. Колькі літар? Ой, боже, 2 ці 6. 6 літар. Ну, а цяпер давайте лічыць гукі. Гукі. Дык якую лічбу бераце? Варыянт Б. Варыянт Б. А колькі там? 6. Ну, 6 не может быть там с букв 6. А вариант А можно оставить. Да можна і Б пакінуць. 3, 2, 1. Вариант Б. 6. Мыешся, 6 гукаў, гэта правільны адказ. 6 гукаў. Літаральна выцягнулі гэты Ну, адказ з вас. Ну, добра. Людміла, малайчына, 4-е пытанне. Якое значэнне мае фразеалагічны выраз «лезці на сцяну»? Чулі такі выраз? Конечно. Моцна злавацца, рабіць наперакор ці пераадольваць перашкоды? Доброе пытанне. Лезьте на сцяну. Моцна злавацца. Рабіць наперакор не. Пераадольваць перашкоды. Ну, вось вы сказалі, што лезці на сцяну – гэта не рабіць наперакор, так? Нет. Нет. Застаюцца варыянты моцна Моцна злавацца злавацца. і пераадольваць перашкоды. Вось Пераадольваць перашкоды. і ўяўляеце. Мой варыянт ответу на гэтае пытанне моцна злавацца. Гэта варыянт А. Прымаць адказ? Да. Я прымаю ваш адказ. Фразеалагічны выраз «лезці на сцяну». Людзі ўжываюць у сваім маўленні, калі яны моцна злуюцца. Дзякуй! Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Якое з прапанаваных спалучэнняў слоў з'яўляецца словазлучэннем? Сярод вуліцы, самы прыгожы ці ішлі спяваючы? Сярод вуліцы, самы прыгожы, ішлі спяваючы. Ну, я склоняюся к сярод вуліцы, ішлі спяваючы таксама не. Мой варыянт на гэтае пытанне будзе А. Все словазлучэнні. Ну, гэта так на першы погляд здаецца, што тут усё словазлучэнні, а толькі адно сярод іх. Мой адказ на гэтае пытанне варыянт Б. Самы прыгожы. Самы прыгожы. Прыгожы наколькі самы, так? Ці не? Всё. Ці памяняеце варыянт? Ішлі як? Спяваючы. Можна варыянт памяняць. Ну, калі ласка. Мой варыянт адказу на гэтае пытанне варыянт В. Ішлі спяваючы. Я прыняла ваш варыянт. І ён правільны. Малайчына. Сярод вуліцы, сярод гэта прыназоўнік з назоўнікам не можа быць словазлучэннем. Самы прыгожы гэта найвышэйшая форма параўнання прыметніка. Самы прыгожы гэта таксама не словазлучэнне. А вось ішлі спяваючы гэта словазлучэнне. Ішлі як спяваючы. Цудоўна, вы правільна адказалі. І апошняе пытанне. Які з прапанаваных выразаў адпавядае граматычнай норме? Ганарымся янкай купалай, ганарымся янкам купалай, ці ганарымся янкам купалам? Які з прапанаваных выразаў адпавядае граматычнай норме? Ганарымся янкай купалай. Не. Ганарымся янкам купалай. Я также спадзяваюсь, што гэта варыянт В. Ганарымся янкам купалам. На На слыху. слыху янкам купалам. Магу памыляцца.
Мне прымаць гэты адказ? Я прымаю ваш адказ. З гэтых трох Людміла выбрала трэці варыянт. Ганарымся Янкам Купалам. І правільна зрабіла. Малайчына, малайчына, дзякуй вам за Дзякуй. адказы. Людміла, у вас 50 балаў. У Ірыны 70. У мяне для вас ёсць прапанова. Я вам задам пытанне. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі вы знойдзеце правільны адказ на гэтае пытанне, то пры ўмове, што вы паставіце пэўную колькасць балаў на кон, напрыклад, ва-банк пойдзеце і возьмеце яшчэ 50, вы ўжо будзеце пераможцай. Не. Вы не рызыкуеце? Вы хочаце пакінуць сабе усяго свае 50 балаў? Гэта ваш выбар. Я вас віншую з добрай гульнёй у катэгорыі мова. Дзякуй, Людміла. Дзякуй вам. Марыя, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вітаць вас. Раскажыце пра сябе, кім вы працуеце? Я працую спецыялістам па арганізацыі закупак уже 4 гады. А ці хапае у такога цудоўнага спецыяліста і прыгожай дзяўчыны часу на якія-небудзь яшчэ справы? Так, є час і пачытаць, і прадоўжыць сваё хобі. Я гуляю ў валейбол з дзяцінства. Вы спартсменка? Так, была калісь. На спаборніцтвах за школу выступалі? Так, і за школу, і за каледж. Зразумела, гэта вельмі добра, калі чалавек не кідае сваю любімую справу і займаецца па жыцці гэтым. Ну што ж, шаноўная Машачка, жадаю вам перамогі, як і кожнаму гульцу, які з'яўляецца на пляцоўцы вялікай гульні. Гуляем? Гуляем. Катэгорыя культура. Звярніце, калі ласка, увагу на фотаздымак. Які твор беларускага мастака упрыгожвае штаб-кватэру Арганізацыі Аб'яднаных Нацый? Габелен стагоддзя, габелен бітва пад Славечна ці габелен Чарнобыль? Я думаю, што гэта не габелен, які бітва пад Славечна, не варыянт Б. І думаю, таксама не В. Больш скланяюсь к першаму варыянту, габелен стагоддзя. Звязвае гэта з аб'яднёнымі нацыямі. А вы чалавек, які мяняе рашэнні свае па жыцці ці ніколі не мяняеце? Бывае, мяняе. І лічыце, што гэта не той момант? Давайте попробуем порассуждать. Давайте. З гэтага трэба было пачынаць, Маша. Штаб-кватэра Организации Объединенных Наций. Так. Ну, гобелен же должен называться как-то похоже с тем, что там нарисовано. Ну, конечно. Але гэта мастацтва. Там вобразы, разумеете. Давайте тогда выберем гобелен «Битва под Славечно». И Чернобыль. Канчатковы варыянт ваш? Давайте выбираю Б. Гобелен «Битва под Славечно». Дзякуй, я прыняла ваш адказ, Маша. Гэта габелен народнага мастака Беларусі Аляксандра Кішчанкі. І называецца ён «Чарнобыль». Чернобыль. Чарнобыль. Шкада, вы неправільна адказалі. Маша, наступнае пытанне. Калі ласка, звярніце ўвагу на фотаздымак. Як называецца гаспадарчая прылада нашых продкаў, маляўніча размешчаная на мурашку? Што гэта? Бойка, кубел ці кадаўб? Вы прылады нашых продкаў ведаеце? Якія-небудзь? Гэтую не ведаю. Так. Давайте з гэтым пытаннем я звярнусь к сябрам. Ну, давайте, добра. Сябры мои, памажыце мне, калі ласка, адказаць на гэта пытанне. Ну, мне кажется, бойка. Ну, похоже на бойку. Ну, Вы уже отвечаете? Да, Да, я тоже думаю, что будет. Маша,
Кожны з каманды, кожны гулец гаворыць, што гэта бойка. Так. А вы што думаеце? А я веру своей команде. Зразумела. Я их послухаю и выберу вариант А, бойка. А што б вы рабілі з дапамогай такой прылады? Что-нибудь с мукой делала. Вы думаеце з мукой працаваць? Ну добра, гэта не пытанне. Чи масло. Ці масла, кажаце вы так. Добра, я прымаю ваш адказ. Вось калі вы згадалі масла, я вельмі ўзрадавалася, бо гэта маслабойка ці бойка, як называлі яе беларусы, вы правільна адказалі. Ура! Дякую моим сябрам. Маша, ну а цяпер пытанне з літаратуры, беларускай літаратуры. Які са знакамітых беларускіх пісьменнікаў працаваў пад псевданімам Маур? Памятаеце, Маша? Так, я памятаю гэты псевданім, ён на слуху. Вось зараз варыянты. Іван Фёдараў, Самуіл Плаўнік ці Іван Сяркоў. Гэта або Фёдараў, або Сяркоў. Так. И далей. Давайте выберем вариант В, Иван Сяркоў. Іван Сяркоў. Так. А Іван Фёдараў? Иван Фёдорова не будем выбирать. Не будем выбирать. Маша, таким чынам вы даеце адказ? Я даю адказ, что гэта Иван Сяркоў. Іван Сяркоў. Або Фёдоров. Вы вызначыце для сябе. Я лічу, что псевдоним Маур носил Иван Фёдоров. Іван Фёдараў. Гэта... Добра, я прымаю ваш адказ. Аповесці і апавяданні для дзяцей, ну, напрыклад, «Сын вады» і «Слёзы Тубі» напісаў Янка Маур. Іван Фёдараў, гэта правільны адказ. Малайчына, Маша. А вось цяпер пытанне пра установы культуры. Якая з прапанаваных устаноў культуры была ўзведзена першай? Беларускі дзяржаўны цырк? Нацыянальны акадэмічны тэатр ці дзяржаўны мастацкі музей? Ці музей, ці тэатр, цирк. Тяжко. Дуже тяжко. Послушаем, что я чувствую. Так. И звернемся до варианта Б. Нацыянальны акадэмічны тэатр. Так, хай будет театр, ці музей. 3, 2, 1. Театр. Тэатр. Варыянт? Зведзены першы. Б. Варыянт Б. Добра, я прыняла адказ. У 1959 годзе сталічны цырк расчыніў дзверы. Будаўніцтва музея было завершана ў 1957 годзе. А вось урачыстая закладка будынка тэатра адбылася 26 чэрвеня 1888 года. Вы правильно адказалі. Губернскі тэатр расчыніў свае дзверы 5 чэрвеня 1890 года у 19 стагоддзі. Дзякуй, малайчына. Наступнае пытанне. Палатно сцяга на плошчы дзяржаўнага сцяга ў Мінску важыць каля 25 кілаграмаў. А якое яно па памерах? Каля 25 метраў квадратных, каля 50 метраў квадратных ці каля 100 метраў квадратных? Так, я його не бачила уживую, але 25 кілограм – это не 25 метров квадратных, 25 килограммов тяга. Або 50, або 100. Давайте откажем 50, потому что мне кажется, что 100 – это слишком много. Большой стяг. Ну, вялікі сцяг, плошча ж вялікая. І на вышыні, на якой знаходзіцца гэты сцяг, мы то на яго глядзім і бачым, што ён блізненька. Не такі ўжо і вялікі, а на самой справе ось які ён. Я лічу, што ён каля 50 метров квадратных.
Я прымаю ваш адказ, Маша. Сцяг выкананы са спецыяльнай воданепранікальнай і невыгаральнай тканіны, важыць 25 кілаграмаў. Ён уздымаецца і апускаецца як аўтаматычна, так і з дапамогай дыстанцыйнага кіравання. І плошча яго 100 метраў квадратных. Вы памыліліся. Але ж цяпер вы будзеце ведаць, Маша, а хвоі, елкі векавыя, падзыкі песень маладыя маўчком стаялі ў нейкай думе, і ў іх ціхусенечкім шуме няслось вячэрняе маленне ўгару святое аддаленне. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Владимир Короткевич, Якуб Колас, Пятрусь Броўка. Кто, Маша? Ну, здесь описывается природа. Ну, Броўку я меньше помню с природой связанной. Мне падаецца, что гэта Короткевич. Владимир Короткевич. Владимир Короткевич. Дякую, Маша. Як скажаце? У 1923 годах пісаўся гэты твор. Гэта быў вялікі твор. «Новая зямля», аўтарам якога з'яўляецца Якуб Колас. Вы памыліліся, Маша. Шкада. Шкада. Машачка, у вас 30 балаў. Так. А хочаце зарабіць болей? Ну, давайте паспрабуем. А колькі балаў ставіце на кон? Іду ва-банк. Ідзяце ва-банк, цудоўна. У выніку, калі вы адкажаце на пытанне, у вас будзе 60 балаў. Аднак вы не зможаце стаць пераможцай гульні. Ведаеце чаму? Таму што у Ірыны 70. Так. Тогда можна і не рызыкаваць. Але можна і рызыкнуць. Ваш выбар? Давайте, не мае смысла рызыкаваць тут. Каб я магла стаць пераможцам, я б рызыкнула. А так я раздзелю радасць пабеды. Зразумела, з сяброўкай са сваёй, так? У вас, шаноўная Маша, 30 балаў, і я вас віншую з цудоўнай гульнёй. Дзякуй. Нашы фіналісткі атрымалі моцнае ўражанне, ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Ірыне. Ірына, цяпер ён ваш, валодайце. Дзякуй. Вялікі дзякуй за магчымасць удзельнічаць у гэтай гульні. Было вельмі цікава, але пытанні былі складаныя, і на будучыню я б яшчэ раз прыняла ўдзел у гэтай цудоўнай гульні. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.